сябры, што ўсе вы прыехалі, праз непагадзь, дождж, слоту, вы ўсе пераадолелі, хтосьці ехаў з іншых гарадоў, вот у нас прысутнічае Маладзечна, Барановичы, яшчэ Маладзечна двойчы. Дзякуй вялікі і будзем сёння разам. Ведаеце, у жыцці у нас ёсць розныя ролі. Напрыклад, роля дачкі, роля каханай, калегі, чыёсьці сяброўкі. І ў гэтых ролях мы больш-менш упэўнены, што гэта нашы ролі і што яны нам належаць, але ёсць і такія, якія пад сумневам. Напрыклад, малюеш ты карціны, але ці з'яўляешся ты мастаком? Пішаш ты песні, але ці спевак ты? І тое ж з паэзіяй. Шмат хто піша вершы, але, пэўна, не ўсіх можна лічыць паэтамі, і ацаніць сам сябе, ці варты ты нечага, гэта не то, што складана, гэта нават немагчыма. Таму ўсё, што застаецца, проста прымерыць на сабе гэту ролю. Сёння будзем займацца такой прымеркай нараджэння паэта.